Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашукі, як звычайна абмяркоўваем падзею ў Беларусі і за яе межамі. Ну што ж, пасля невялікай паўзы, вымушанай паўзы, што ж зрабіць, пачаўся новы навучальны год і у нашага выдатнага эксперта, ну, атрымаліся трошачку накладкі, але ўсё ж таки ён вяртаецца да сустрэч з намі і з вами кожны тыдзень, хай можа быць і не ў канкрэтны дзень кожны раз, такім плаваючы графік. Тым не менш, гісторык, палітычны аглядальнік Александр Фридман з намі. Добрый дзень, спадар Александр. Добрый день, спадар Зміцер, вітаю. Спадар Александр, з чаго пачнем? Можа быць, давайте для разгону для вас скарыстаем як гісторыкам. Ўсё ж таки свежая яшчэ ось гэтая сітуацыя, гэтая дата, якую рэжым вырашыў адзначаць як свята народнага адзінства 17 верасня. Што вы і зараз працягваюць гэтую ўсё адно нейкія тэзы абмяркоўваць, закидывать у звязку з гэтым днём, з гэтым адзінствам, нібыта бы. Як вы ацэньваеце як гісторык ўсё ж таки тое, што адбывалася, і тое, як гэта зараз спрабуюць пад ідэалагічную нейкія патрэбы рэжыма скарыстаць? Мне сапраўды як гісторыку вельмі цікава назіраць за тым, што рэжым робіць з гэтым святам, як ён абыходзіцца з гэтымі падзеямі, што з'яўляецца, што там новыя якіясьці моманты. Ну так, ёсць пэўныя асаблівасці. Я не скажу, што там яно адзначаецца ў гэтым годзе зусім так сама, як гэта было ў мінулым годзе. Не, у гэтым годзе прысутнічае, канешне, тэма выбараў, яно ўжо прысутнічае амаль ва ўсім. У Лукашэнкі гэта сведчыць хутчэй за ўсё сапраўды пра тое, што гэтыя выбары, прэзідэнцкія выбары, я маю на ўвазе, будуць праведзены на пачатку наступнага году. Тут падрыхтоўка ўжо ідзе відавочная, ідэалагічная, прынамсі. Вось, ну, напэўна, яны і практычныя крокі ўжо ў іх ёсць, не толькі ідэалагічныя. Так ці інакш, гэтая тэма прысутнічала. Вось, і гэта я заўважу. Яшчэ было вельмі цікава вось падчас гэтага, ну, як яны святкавалі 17-го, вось гэтага форуму, што з'яўленне Мікалая Лукашэнкі, прычым такое публічнае з'яўленне, тое, што ён там выканаўца, там нешта зрабіў, выканаў на піяніна. Ну, добра, мы ж ведалі, гэта таямніцай таксама не было, што ён такі музычна адораны чалавек, назовем гэта так. Ну, вось з'яўленне ў публічнай прасторы, гэта было цікавы момант. Там гэтая песня, якая прагучала, балада про дыктатара. Ну, напэўна, Наталя Эйсмонт лічыць, што гэта вельмі такая крэатыўная гісторыя. Выглядае, канешне, вельмі гратэскна, але ідзе вось у гэтым накірунку культа асобы Лукашэнкі, які ізноў з'явіўся. І тут, дарэчы, яны паўтараюць тое, што ўжо было ў 20-м годзе. У 20-м годзе ў іх гэта не атрымалася. Гэты элементы культу асобы, якіх у Беларусі, ну, не вельмі шмат было ў кантэксце Лукашэнкі. Ён не ставіў на свой персанальны культ, як, напрыклад, гэта назіраецца ў Расіі з Пуціним, я ўжо не кажу пра сярэднеазіяцкія былыя савецкія рэспублікі. Дык вось ізноў гэтыя элементы пайшлі. Нягледзячы на тое, што вопыт 20-го года быў, ну, скажем так, не вельмі добры для Лукашэнкі. Ну, гэта тое, што яны рабілі 17-го. Што яшчэ б я заўважыў, што тычыцца ўжо наратываў і то, як яны гэтае свята прасоўваюць і што яны ў гэтым кантэксце падкрэсліваюць, дык наратывы яны практычна не змяніліся ў адносінах да гэтага дня. Па-ранейшаму да гісторыі падзеяў 17 верасня падыходзіць вельмі селектыўна, то бок такія тэмы, як пакт Молотава-Ріббентропа, фактычны зговар паміж Масквой і Берлінам, пачатак Другой сусветнай вайны, нямецкі напад на Польшчу, як працяг гэтага савецкія войскі, якія ўвайшлі на тэрыторыю заходняй Беларусі і заходняй Украіны. То бок гэтага ўсяго кантэксту свята, кантэксту падзеяў, я не буду выкарыстоўваць гэтае слово свята, менавіта кантэксту падзеяў няма. Усё, што непрыемнае ў сувязі з гэтымі падзеямі ёсць, ну, такое супярэчлівае, назовем гэта так. Яно ўсё выходзіць за дужкі. Гэтага ў кантэксце няма. Ну, яшчэ ёсць тое, што яны і раней рабілі, напэўна, будуць працягваць.
то бок выходзіць з агрэсіўнай антыпольскай рыторыкай. Ну гэта насамрэч вельмі цяжка святкаваць гэты дзень як вялікае свята і не скаціцца да радыкальнай антыпольскай рыторыкі. Но асаблівасць у тым, што рыторыка та радыкальна антыпольская, пры гэтым яны заўсёды падкрэсліваюць, ну так смешна за гэтым назіраць, што нічога антыпольскага у гэтым няма. То бок гэты дзень па-ранейшаму выкарыстоўваецца для ідэалагічнай кансалідацыі рэжыму і для распальвання антыпольскіх настрояў. Антыпольскіх, антызаходніх, я б нават сказаў. Мы вось да адносінаў з Польшай яшчэ вернемся, але ўжо калі тут зачапілі тэму выбараў, давайте пра выбары больш падрабязна. І мы не пра тэзу пераканання Сергея Чалова пра тое, што Лукашенко на выбары гэтыя не пойдзе, а пра тое, як яны іх рыхтуюць. Вось Лукашенко заявіў пра тое, што там, па-першае, ну мы падумаем, ці запрашаць тут міжнародных назіральнікаў, і ўвогуле не трэба нам тут спрабаваць давесці, што мы мусім праводзіць выбары па нейкіх паняццях АБСЕ. Я тут па сваіх паняццях буду іх праводзіць і гэтак далей, але тэза, што прагучала, гэта мы тут знаходзімся на полі боя. Вот выбары — гэта поле боя. Здавалася б, тут нічога новага, яны заўсёды ставіліся як да поля боя, ну здавалася б, ну дзесьці такое больш сур'ёзнае, дзе больш несур'ёзнае, дзе як Ватерлоу, ці дзесьці там іншае. Вот што змянілася? Ну, змянілася ў тое, што раней гэта было перш за ўсё рытарычна, гэта і ўсе ваенныя параўнанні іншыя, а зараз ўсё ж такі зусім іншы знешнепалітычны кантэкст. Беларусь — гэта прыфронтавая дзяржава, больш таго, гэта дзяржава, якая тэрыторыя якой выкарыстоўвалася і выкарыстоўваецца у вайне супраць Украіны. То бок вайна, яна ж насамрэч блізка, і Беларусь — гэта частка гэтага супрацьстаяння, вялікага супрацьстаяння паміж Расіяй і захадам. І сітуацыя яна насамрэч вельмі хісткая. І Лукашенко гэта разумее. Ну а вось усе гэтыя параўнанні, усе гэтыя ідэі пра тое, што магчымы там нейкія замежныя правакацыі або нават войскі НАТО могуць увайсці. Ну гэта такі звычайны рэпертуар, які з рэчаіснасцю нічога супольнага не мае. Тут толькі адно цікавае пытанне: ці верыць Лукашенко сапраўды сам у тое, што хтосьці там можа зайсці на тэрыторыю Беларусі, альбо можа, я не выключаю нават, што ён верыць. Гэта вельмі пасуе да яго канспіралагічнага складу мышлення. Так ён разумее, як мне падаецца, рэчаіснасць. Ну а можа і не верыць, но гэта ўжо, канешне, спекуляцыя на тое пытанне, на якое можа адказаць толькі сам Лукашенко. Што ж тычыцца удзелу, не удзелу ў выбарах, то я б тут падкрэсліў адзін момант. Я сыходжу на дадзены момант з таго, што Лукашенко будзе удзельнічаць, канешне, у гэтых выбарах, і то, як яны гэтую кампанію праводзяць, яны ж інакш праводзяць, як у ранейшыя часы. Тут трэба вось праводзіцца наратыў пра тое, што трэба Лукашенку гаварыць, што вось тая ж прапаганда, яна падкрэслівае, што мы там звярнемся да Лукашэнкі, мы будзем прасіць яго, каб ён застаўся і гэтак далей. Ну тут можна проста сказаць, мінулая кампанія, яна была под таким лозунгам «любимую не аддаюць». Ну сёння няма любімай, ёсць любімы Лукашенко. Ну то бок яны будуць падкрэсліваць, што яны гэтага любімага Лукашенку нікуды не аддадуць і жадаюць, каб ён там захаваўся, каб ён быў на сваёй пасадзе. Ці існуе верагоднасць, што Лукашенко удзельнічаць не будзе? Так, яна ёсць, но звязана гэта, я думаю, не толькі з жаданнем самога Лукашэнкі. Ён, думаю, надалей жадае заставацца на гэтай пасадзе. Тут могуць быць пытанні такога, напрыклад, стан здароўя Лукашэнкі. Чалавек ужо не малады, мы нічога не ведаем, якім ён стане сапраўды знаходзіцца. Гэта ж не публічная інфармацыя. У мінулыя гады мы бачылі, у Лукашэнкі былі праблемы са здароўем, відавочныя. Ну гэта нармальна, у такім узросце у ўсіх, нават у маладзейшых людзей, куды больш значныя праблемы са здароўем могуць быць. Але якое яно сапраўды, ці дазволіць яно Лукашэнку вылучацца
ну і адпаведна быць абраным у двукосі, гэта іншае пытанне. Калі там сур'ёзныя праблемы, ну можа так стацца, што Лукашенко і не пойдзе. У астатнім, ну што яшчэ можа быць? Ну сітуацыя ва ўкраіне, калі там будзе нейкія там кардынальныя новыя падзеі, форс-мажоры іншыя, ну мабыць у гэтай сітуацыі. Але пакуль так не выглядае. Пакуль я сыходжу з таго, што Лукашенко відавочна збіраецца ісці на гэтыя выбары, тыя страхі, якія ёсць у прапаганды, відавочныя, і тое, што Лукашенко сам агучвае там пытанне Гаагі, калі яны ізноў разважаюць пра пратэсты 2020 году, пра ролю іншых дзяржаваў. Ну гэтыя ўсе перасцярогі, яны мне падаюцца перабольшанымі. Выглядае так, што Лукашенко сітуацыю ў Беларусі кантралюе, спецслужбы, міліцыя, ўсё астатняе ў яго працуюць. Нейкіх пратэстаў тут чакаць у 25 годзе не выпадае. То бок, калі глядзець на гэта ўсё рацыянальна, то ёсць усе магчымасці правесці спакойна гэтыя у двукосі выбары по савецкаму сцэнарыю, вось як это праводзілася ў савецкія часы, і асабліва пра гэта не клапаціцца. Ну з беларускімі ўладамі так справа не працуе. Відавочна ёсць гэтыя страхі 2020 года і рацыянальныя страхі, што 2020 год можа паўтарыцца. Таму і ідзе вось такі прапагандысцкі накат і нервовасць з боку рэжыма адчуваецца. Вот там поле боя у іх выбарчая кампанія, электаральны рытуал, так бы мовіць, нават лепей сказаць, а у прапаганды сваё поле боя інфармацыйнае. Яны так і кажуць: мы на вайне, мы павінны ваяваць, мы павінны любымі сродкамі даказваць сваё і даводзіць сваё. Хочаш матам, прывітанне, Григорий, хочаш яшчэ як, вот, але вот мы на вайне і гэтак далей. Я, дарэчы, да вас як да гісторыка, які вывучае, дарэчы, вось гісторыю нацызма у Нямецчыне. Вам гэты вось артыкул залатога пера ва ўсіх местах мукавозчыка нічым не нагадвае нічога? Ну, там же вядомыя тэндэнцыі, якія ёсць. Нічога новага ў гэтай прапагандзе, гістарычнай прапагандзе няма. Я не думаю, што яны там што-нибудь нямецкае, там нацысцкае чытаюць у арыгінале, я маю на ўвазе ў перакладзе, конечно. Не думаю, што яны так гэтым знаёмы, но нейкія рэчы праходзяць у іх праз там розную літаратуру, якую яны бачаць, радыкальную літаратуру, канспіралагічную. То бок гэтая дзяржаўная прапаганда, асабліва такія людзі як мукавозчык альбо азаронак, у іх жа уласных ідэаў амаль няма. Яны запазычваюць, яны працуюць з тымі напрацоўкамі, якія там былі раней, і імкнуцца можа іх такі на сённяшнім мадэрным выглядзе перарабіць трошки і прадэманстраваць. Тое, што там ёсць рэчы, якія пераклікаюцца і з нацысцкай прапагандай, і з бальшавіцкай радыкальнай прапагандай, тут мяне это абсалютна не здзіўляе. Но я б не разглядаў гэта як нейкую самастойнасць. Мне цяжка уявіць себе там мукавозчыка, які штудзіруе Майн кампф Гітлера, там натхняецца, а потым нешта піша. Хутчэй за ўсё не. Там не працуюць яны з крыніцамі. Там усё больш прымітыўна. Яны разглядаюць тыя прапагандысцкія напрацоўкі сваіх савецкіх калегаў. Вось той жа мукавозчык, ён у гэтым сэнсе даволі цікавы, для вывучэння цікавы, бо ён бярэ гэтую савецкую замшэлую прапаганду і 70-х, 80-х. Напэўна, ён яе чытае і імкнецца перапрацаваць. Ну, яму гэта знаёма, ён же чалавек з таго савецкага часу, ён гэта ведае, можа, ён яшчэ ў савецкія часы гэта спажываў. Гэта, канешне, выглядае трохі смешна, калі такая савецкасць прасочваецца у публікацыях, якія выходзяць там у 24-25 годзе. Але вось гэтая стылістыка, гульня з імёнамі, калі там бяруць там прозвішча і пачынаюць іх выкручваць, ну гэта ж нічога новага няма. Гэта вядомыя прынцыпы.
Ну да, пачынаючы с вядомага старшыні калгаса, які таксама любіце паіграць, думаючы, што гэта вельмі арыгінальна і смешна гуляцца з прозвішчамі, як дзеці ў песочніцы на задворках дзе-нибудь калгасных. Але ведаеце, у гэтым вось артыкуле мукавозчыка мяне вельмі как бы так зачапілі, дзе ён піша: яны ж нам не прабачаць, яны ж нам вот скажуць, вот ваше вот месца у Новой Беларусі вам нема, і вот это вам, а кому вам хочется спытацца у мукавозчыка? Вот Петю с тракторного завода не знойдется месца, ці кому, ці вот вам, ты ведаешь про кого-то, вот про пропаганду, про губазика, про вот этих вось астатніх, которые крывёю беларусаў руки свои замацалі, ну то можа быть тады, да, толькі навошта абагульняць, ці вот это уменне абагульняць, і нам это значыцца ўсяму беларускаму народу, тому что я гэта і ёсць беларускі народ, ну як Лукашенко. Так, гэта ж звычайны падыход. Тут ёсць вельмі вядомае выказванне французскага філосафа і сацыёлага Мішэля Фуко. Яно мне вельмі падабаецца, што калі вы чытаеце нейкі тэкст, там, не ведаю, публіцыстычны тэкст, паліталагічны тэкст, сацыялагічны тэкст, вось разглядаеце гэты тэкст, то калі вы робіце гэта уважліва, вы даведаецесь шмат пра чалавека, які гэта напісаў. Калі тэкст напісаны добра, ну яшчэ трошки даведаецеся пра тэму, пра якую ён прысвечаны. Паколькі мукавозчык піша дрэнна, і ў гэтым сэнсе гэта не цікава, ну мы можем даведаць у сэнсе якасці, я маю на ўвазе, не цікава, то мы можем шмат чаго даведацца пра гэтага чалавека, пра яго ўнутраны мір, ну і канешне пра тых людзей, для якіх ён піша. Гэтыя ж артыкулы ён піша для спажыўцоў там наверсе, перш за ўсё, потому что інакш гэта зразумець немагчыма. Давайте просто паглядзім на гэта лагічна. Паколькі я сапраўды вывучаю прапаганду, займаюся прапагандай, я беларускую дзяржаўную прапаганду праглядаю. Я думаю, што мукавозчыку будзе гэта прыемна пачуць, што я сапраўды раз-пораз чытаю тыя артыкулы, які ён піша. Паколькі піша шмат, то чытаць гэта графаманства у вялікай колькасці немагчыма нават для даследчыкаў. Ну гэтага хапае, чтобы уявіць сябе, там хопіць, не ведаю, один артыкул на тыдзень прачытаць, альбо два артыкулы на тыдзень максимум. Вось калі я читаю гэтыя артыкулы, я себе задаю пытанне: ну для каго гэта пішацца? Ну вось там опісваюцца рэчы, якія чалавек, які знаходзіцца ў кантэксце беларускай дэмакратычнай прэсы, ведае, што адбываецца там, ведае, што робіць Ціхановская, ведае, што робіць Латушка, ведае, якія палітычныя аглядальнікі ёсць у беларускіх недзяржаўных медыа, там, не ведаю, Сергей Чалы, Артём Шрайбман і гэтак далей. Чалавек, які гэты свет ведае, ён зможа зразумець увогуле, пра што там гаворка. А цяпер, калі мы возьмем тыповую аўдыторыю мукавозчыка, ён жа піша там у той жа савецкай Беларусі. Гэта ж нармальныя людзі павінны быць Не, Советская Белоруссия — это добрый телеграм-канал, не блытайте, а это Беларусь сегодня. Беларусь сегодня, прабачце. Вось, гэта ж людзі лаяльныя, гэта людзі, якія не павінны там розную экстрэмісцкую прэсу чытаць. Ну як можа лаяльны чалавек там слухаць Шрайбмана, альбо Чалага, альбо Карбалевіча, я не ведаю, там можна працягваць. А без кантэксту просто гэта зразумець немагчыма. Я думаю, што пераважная большасць людзей, якія чытаюць, калі яны ўвогуле чытаюць яго артыкулы, яны просто не разумеюць, пра што там ідзе гаворка, як там ідзе гаворка. Так што гэты чалавек працуе для тых, хто разумее, у чым справа, то бок тых, хто замаўляе гэтыя артыкулы, чытае гэтыя артыкулы. Ну так, як у Булгакова у «Собачьем сердце». Хто на кім стаяў, патрудзіцеся аб'ясніцца. Гэтая сітуацыя зараз сустрэчай у Азаронка ў студыі Пратасевічам. Вот такія у вас уражанні ад гэтага дзейства, назовем гэта так.
Гэта чаканае развіццё падзеяў. Роман Пратасевич шукае для сябе месца ў той сістэме, у якой ён апынуўся. Чакайце, спадар Александр, ён же знайшоў сабе выдатнае месца з заробкамі сваршчыка, з заробкамі, якія дазваляюць яму ў Дубаі адпачываць. Што яшчэ шукаць? Ну, выглядае так, што ўсё ж таки жыццём сваршчыка Пратасевич абмяжоўвацца не жадае, і можа ён, як ведаеце, як у савецкія, у сталінскія часы было папулярна, калі ў чалавека было адразу некалькі прафесіяў, што ён там стаханаўскім метадам працаваў і ў адным месцы, і ў другім месцы. Ну, можа, вось Пратасевич абраў для сябе менавіта такі шлях. І, дарэчы, ён выкарыстоўваецца імі, ну, яны маглі яго больш актыўна выкарыстоўваць. Ён ўсё ж такі чалавек крэатыўны, чалавек вопытны, чалавек, безумоўна разумны. Да яшчэ да гэтага вельмі цынічны. То бок для прапаганды, для выкарыстання ў прапагандзе гэта вельмі такі, я б нават сказаў бы, штучны кадр. І ён нават, я думаю, па крэатыўнасці пераўзыходзіць шмат каго з беларускіх дзяржаўных прапагандыстаў. То бок ён мог зрабіць вельмі добрую кар'еру прапагандыста. Пакуль яму гэта зрабіць не дазваляюць, можа там нейкая ўнутраная канкурэнцыя, можа яны не могуць яму ўсё ж таки дараваць нехту і 20-й год, хто яго ведае. Але калі праводзяцца там нейкія прапагандысцкія кампаніі, яны яго выкарыстоўваюць, ён ідзе на гэтае супрацоўніцтва. Ну што значыць ідзе? Я не думаю, што яго там ужо такія магчымасці ёсць. Я думаю, што нават і задавальненнем ідзе, бо у гэтых эфірах ён там добра адчувае сябе. Яму падабаецца знаходзіцца у цэнтры увагі. Ось. А для такого як Азаронак, ну, прысутнасць таго ж Пратасевича ў эфіры, ну, гэта добра для праграмы, бо гэта будуць глядзець, бо гэта цікава і надзвычайна. Ну і для таго ж Азаронка гэта і сімвал перамогі, што вось той бок, на якім быў і застаецца Азаронак, ён перамог. І вось гэты былы вораг Пратасевич, ён павержаны, ён гатовы прыйсці, і ён робіць тое, што жадае, каб зрабіў Азаронак. Ну, в прынцыпе, да, калі прыгадваць інтэрв'ю Маркаву Пратасевича, дзе Пратасевич там з такім сапраўдным шчырым неразуменнем і крыўдай расказваў, як это так, мы ж вот там у нехце працавалі ўсе разам, я там быў амаль што галоўны, а ўсе лаўры былі Сцёпе, вот как же ж так это вот? Ну вот, зараз усе лаўры яму, калі ласка. Ну, яму гэта падабаецца, но яны іх выкарыстоўваюць. Ведаеце, я калі там сачу за тым, што распавядае Пратасевич, там ёсць такі момант, ён вельмі добра адчувае, ну, чалавек спрактыкаваны, вопытны чалавек, ён адчувае, што патрэбна аўдыторыі. Таму ён іх гэта прапановвае. Я не думаю нават, што яму там нехта падказвае. Ён для іх вельмі добры кадр, ён можа прыйсці, ён паводзіць сябе досыць крэатыўна. Ну, я не памятаю, з кім гэта ён размаўляў, мне просто гэта папалася, гэтыя разважанні наконт кошту бялізны Ціхановскай, напрыклад. Вось калі б гэта зрабіў бы, уласна кажучы, пачаў разважаць мукавозчык на гэтую тэму, альбо Азаронак, ну, гэта бы гучала сумнеўна, ну, не вельмі аўтэнтычна. А вось тут як разважае Пратасевич, чалавек, які прыйшоў з таго боку, чалавек, які павінен ведаць. То бок гэта такія адценкі для прапаганды, якія ім падабаюцца, які ім дазваляюць заваёўваць яшчэ дадатковую аўдыторыю. То бок з Пратасевичам у них такі пэўны парадокс. З аднаго боку, мела б сэнс выкарыстоўваюць яго яшчэ куды больш актыўна. І, напэўна, у рамках прэзідэнцкай кампаніі яны будуць яго выкарыстоўваць, паколькі будзе ісці надалей гэтая барацьба супраць так названых беглых, якія знаходзяцца за мяжой. І тут Пратасевич з ягонымі так званымі інсайдамі, ён можа адыграць пэўную ролю. Але ўсё ж такі развярнуцца яны яму не дазволяць. Напэўна, не дазволяць праз ягоную гісторыю, праз ягонае мінулае.
Але про іншыя адценні прапаганды давайте вось таксама з вами прагаворым, але ў звязку з іншай і вельмі балючай і сур'ёзнай тэмай. С аднаго боку, кожнае вось гэтае вызваленне палітвязняў прапаганда падае як праяву гуманізма рэжыму. Паглядзіце, вось іх прабачылі, ім далі шанс, это вот гуманны Лукашенко, гуманны рэжым, і на фоне гэтага яны даюць, показваюць с нейкім таким здзеклівым і цынічным задавальненнем інтэрв'ю з Юрасём Зяньковічем. І калі я бачу і параўноўваю фото Юрася і прыгадываю сустрэчы з ім некалі раней, як ён выглядаў раней, як ён выглядае цяпер, хаця б знешне, не бярем нават там псіхічны, псіхалагічны, маральны стан, хаця б знешне, я конкретно бачу перад сабой украінскіх военнопалонных, якіх выцягнули з рашысцкага палона. Вот тое ж самае адчуванне. Вот прапаганда не разумее, што неяк падаючы і паказваючы вось гэта інтэрв'ю гэтага чалавека ў такім стане, яны неяк вот міф, які спрабуюць стварыць пра гуманнага Лукашэнку і гуманізм рэжыма, развенчваюць адразу. Я думаю, что гэта ж міф про гуманнага Лукашэнку, ён же не для нас с вами, ён для аўдыторыі у самой Беларусі, на тых людзей, якім падабаецца Лукашенко, альбо для тых, хто нейтральна да яго ставіцца. Тыя людзі, якія дрэнна ставяцца да Лукашэнкі і ведаюць, хто такі Лукашенко і што зрабіў Лукашенко і сочыць за палітыкай, ну ім гэты гуманізм, ну прабачце, Лукашенко гэта не той палітык, які асацыюецца з гуманізмом Лукашенко, і он же сам себе таким показывает. Он палітык жорсткі, які готовы на любые кроки. Ну які тут гуманізм? Месседж у сувязі з Янковічем для тых людей, для апанентаў рэжыма і у Беларусі і за межамі Беларусі ён іншы. Вось глядзіце, у якім ён стане. Вось такі ён стаў. Вы ведалі, вы бачылі, вы можете параўнаць, якім ён быў, якім ён стаў. Ну, чалавек выглядае дрэнна, ну і бачна, што і псіхалагічна, і фізічна. Так вось, мы вам показваем. Вось так мы ставімся да ворагаў. Вось гэта мы можам зрабіць з любым з вами, хто будзе супраць нас. Так что тут вось менавіта гэты месседж ідзе. А што тычыцца аўдыторыі пра Лукашэнкаўская, якая падтрымлівае Лукашенко, ну там вось іншая, там гэтыя гісторыі, якія Зянковіч там распавядае, у каго ён жадаў атрымаць грошы, хто там павінен быў даць грошы, з кім ён вёў перамовы і іншае. І тут трэба, ізноў жа, я не бяруся судзіць, якія сапраўды там былі планы у Зянковіча, Федуты і іншых. Як яны гэта абмяркоўвалі, наколькі гэта сур'ёзна гэта выглядала. Ну, з майго пункту гледжання, ну, людзі, якія дзяржаўныя змовы арганізуюць такім чынам праз Zoom-канферэнцыі, ну ж разумныя людзі, яны ж дакладна павінны былі ведаць, што Zoom нельга так ужо лічыць, ніхто не лічыць асабліва Zoom такой надзейнай тэхналогіяй, а выкарыстоўваць Zoom для таго, каб абмяркоўваць дзяржаўныя змовы, ну, гэта прабачце, а яшчэ там былі людзі, якія ў самой Беларусі знаходзіліся, гэта, прабачце, выглядае ну зусім. Магчыма, гэта былі просто разважанні. Магчыма, у іх былі ўжо там планы, но шансаў на рэалізацыю там відавочна не было аніякіх. Але для той аўдыторыі, якая знаходзіцца пад уплывам прапаганды, якая верыць таму, што там распавядае Зянковіч, якой канспіралагічныя тэорыі пасуюць яе светапоглядам, для гэтай аўдыторыі такі расповед ён будзе цалкам нармальны. Я, калі дазволіце, там з гэтага фільма я выцягнуў бы два моманты, каб проста прааналізаваць. Гэта ідэя з 10 мільёнамі. Ну, у беларускага КДБ ёсць вось такая цяга к гэтай лічбе 10. Вось калі вы памятаеце, калі гаворка ішла пра тое,
что рыхтавалася забойство Азаронка, замах на Азаронка, ну Азаронка там увогуле ацэнілі ўсяго у 10 тысяч доляраў. То бок тыя людзі, якія павінны былі напасть на Азаронка, для іх планавалася 10 тысяч доляраў. Тут таксама фігуруецца гэтая лічба 10, што 10 мільёнаў доляраў разлічваў Дзянковіч нібыта, каб арганізаваць замах на Лукашенко. Ну, выглядае, канешне, трохі смешна гэтая лічба, нават ацэньваючы тыя лічбы, якія звычайна выкарыстоўваюць беларускія спецслужбы, калі яны кажуць, што там мільярды вылучаюцца захадам, каб падрыхтаваць дзяржаўныя змовы іншыя, а тут усяго 10 мільёнаў. То бок ацэнілі Лукашенко ў 10 мільёнаў доляраў. Гэта, ну, мне падаецца, не асабліва вялікая лічба. Вялікая, конечно, але не ў гэтым кантэксце. Іншы момант, які там насамрэч прысутнічаў, і гэта цікава. Тут я чакаю развіццё падзею, калі там адмыслова было падкрэслена, што Дзянковіч і іншыя, што яны шукалі кантакты сярод яўрэйскай абшчыны ў Злучаных Штатах, у Ізраілі, то бок гэты момант там адкрыта падкрэсліваецца. І тут у мяне пытанне, навошта гэта падкрэсліваць, што яны збіраюцца з гэтым рабіць? Ну, магчыма, стаўка робіцца на антысеміцкія пачуцці аўдыторыі, што вось глядзіце, там была нават пэўная яўрэйская змова. Магчыма, я перабольшваю. Ну, трэба будзе проста паглядзець, як яны будуць там з гэтым далей працаваць. Цікава, што нават асоба Ігора Каламойскага там у гэтым рэпартажы ўзнікла, нібыта ад яго жадаў Дзянковіч атрымаць фінансаванне. І тут гэта выглядае, ну, досыць сумнеўна, бо Каламойскі і Беларусь, ну тут няма нічога супольнага. Які павінен быць у Каламойскага інтарэс, каб там расправіцца з Лукашэнкам? Навошта Каламойскаму увогуле Лукашенко патрэбны? Тут, як мне падаецца, КДБ трошки не дапрацаваў. А яны ж рабілі гэты фільм, ну, павінны былі падумаць, што, напэўна, калі б яны абралі іншага алігарха, напрыклад, Леаніда Неўзліна, які ў сённяшнім кантэксце, пра якога шмат пішуць у кантэксце напада на Леаніда Волкова і ў Вільнюсе і іншае, ну, гэта, можа, выглядала больш упэўнена, тым больш, што Неўзлін сапраўды Беларусю цікавіцца і нават інсайды розныя выдаваў па тэме Беларусі. Ну, тут яны вырашылі, хай будзе Каламойскі. Ну, вырашылі Каламойскі. Спадар Александр, ну не ўсё ж так вот хутка робіцца, як вы там можете план лекцыі ўзяць і перапісаць. Тут же ж метадычка стваралася, калі рыхтавалася гэта ўсё, прапісвалася, узгаднялася таварышам маёрам у палкоўніка, того там з генералам, там Лукашенко візу паставіў, там яшчэ што-небудзь. Куды перапісваць? А інфармацыя пра Неўзліна з'явілася толькі пару дзён таму. Так это вось у гэтым і праблема неэфектыўнасці працы беларускага КДБ. Яно у тых ідэалагічных праектах, якія яны выпускаюць, яны выглядаюць неўпэўнена, бо няма гэтай крэатыўнасці. Яны працуюць у такім кандовым савецкім стылі. Ну гэта ж выглядае смешна. Яны гэта павінны разумець, але застаюцца, напэўна, у палоне сваіх ідэалагічных поглядаў. Ну ведаеце, як сур'ёзна можна ўспрымаць Дзянковіча, які там выходзіць і называе Лукашенку такой вось павагай глава государства. Глава государства — гэта тыповая тэрміналогія Наталі Эйсман, Івана Эйсманта і іншыя. Вось для них гэта сапраўды глава государства. Вось яны так, напэўна, калі паміж сабой размаўляюць, напэўна, яны яго так называюць. Ну навошта ўкладваць гэтыя словы ў Дзянковіча? Яны перад гэтым паказваюць відэо, дзе, я баюсь памыліцца стылістычна, там ідзе нават з гэтай зум-канферэнцыі, дзе Дзянковіч называе Лукашенку Лукой, і у гэтым рэчышчы. Ну тут на відэо ён называе Лукой, а тут глава государства. Ну слухайте, ну жадаеце зрабіць хоць больш-менш якасны прапагандысцкі прадукт, ну гэта ж трэба ўлічваць. А не могуць улічваць, бо галоўны спажывец гэтага прадукту, вось гэтага дакументальнага фільма і ўсяго іншага, Александр Лукашенко. І калі ён будзе гэта глядзець, ну конечно, яму не спадабаецца, калі б там Дзянковіч у размове з гэтым журналістам нешта такое сказаў бы ізноў рэчышчы не главу государства, а Луку.
Разумею. Ну да, я трошку у бок адыйду ад канвы, тому что мы вернемся яшчэ до гэтай тэмы. Яна вельмі важная, не ўсё прагаварылі, але ўжо калі закранули Неўзліна і апошнім у звязку з тым скандалам асноўным, у якім яго нібыта там абвінавачваюць і лічаць датычным, я маю на ўвазе арганізацыю напада на расійскага апозіцыянера Волкова, усплылі іншыя факты, што ён ну там датычны да фінансавання пэўных медыйных ресурсаў, якія асвятляюць беларускую повестку. Ну, повестку асвятляюць як сота, скажем, гэты ресурс, адна з двух, скажем так, сотых уже здаецца дзве, ці скажем конкретно беларускі ресурс нібыта датычна хартыя, ну і ввогуле еўрапейская Беларусь. І атрымліваецца і падаецца гэта так, что вот паколькі ён, ну, атрымліваецца, фінансуе тыя ресурсы, якія прапіхваюць інфармацыю тотальнай крытыкі найперш асабіста Ціханаўскай, ну і потым структуру вакол іх. Навошта это Неўзліну? Гэта насамрэч добрае пытанне. Я нічога не ведаю пра нейкае стаўленне, асаблівае стаўленне Неўзліна да Ціханаўскай. Я не бачыў з яго боку нейкіх адмоўных выказванняў наконт Ціханаўскай. Наадварот, Неўзлін у 2020 годзе вельмі моцна падтрымаў беларускія пратэсты, у яго там былі тэксты, ты ізраільскія медыа, якія Неўзлін фінансуе, а ён як чалавек медыйны, ён жа вядомы не толькі ў рускамоўным, умоўна кажучы, прасторы, у рускамоўнай прасторы. У яго таксама ёсць розныя медыа ў Ізраілі і рускамоўныя, і таксама ён з'яўляецца адным з саўладальнікаў ізраільскай газеты Арец, вось, якая выходзіць і на іўрыце, і ёсць таксама англамоўная версія. То бок у медыйнай прасторы ён сапраўды прысутнічае. Што ж тычыцца тых выданняў, якія вы ўзгадалі, я думаю, што гэта не звязана з нейкай пазіцыяй Неўзліна. Там, напэўна, яго асабістыя кантакты з той жа Хартіяй і іншымі, і сяброўскія зносіны. То бок мне цяжка ўявіць, што Неўзлін фінансуе адмыслова нейкія кампаніі супраць Ціханаўскай. Хутчэй за ўсё, ён падтрымлівае тых людзей, якія адмоўна ставяцца да Ціханаўскай і выкарыстоўваюць тыя платформы, якія ў іх ёсць для барацьбы з Ціханаўскай. То бок гэты свет медыяў і грошаў, ён, як вядома, такі. Што тычыцца, дарэчы, калі мы ўжо ўзгадалі гэтую тэму Неўзліна, адну рэч я хацеў бы прыгадаць. У беларускім дэмакратычным асяродку ёсць вельмі папулярная версія, яна ж да сённяшняга дня сустракаецца пра тое, што Віктор Бабарыка з самага пачатку ягонай кампаніі з'яўляўся маскоўскай крэатурай, і што Бабарыка быў адным з праектаў Крамля. Ну, вядомая гісторыя. То бок да стварэння гэтай гісторыі спрычыніўся і Леонід Неўзлін, дарэчы. Паколькі, калі не памыляюсь, у 2020 годзе, а можа 21, ну недзе так, 21, напэўна, там было інтэрв'ю Неўзліна, не памятаю, каму ён яго гэта даў, і там ён вот падзяліўся інсайдамі. Гэта, дарэчы, да яго то досыць тыповая гісторыя. Ён шмат распавядае пра розныя інсайды, якія ў яго ёсць там у Расійскай Федэрацыі, у колах расійскай улады, і ён там сапраўды распавядаў пра тое, што ў Крэмлі былі не на самым вышэйшым узроўні, на ўзроўні экспертаў, там разважалі, хто можа быць альтэрнатывай Лукашэнкі, і можа ў гэтым кантэксце і з'явіўся у двукоссі праект Бабарыка. Так, гэта версія, я падкрэслю, гэта не моя версія, гэта версія Неўзліна, ну а потым усё склалася, як склалася, і Расія гэты праект адкінула і падтрымала Лукашэнка. Вось так гэта распавядаў, вось так гэта дэманстраваў, распавядаў пра гэта Неўзлін. Добра, давайте вернемся, закранем еще два пытання. Першае, гэта ўсё ж таки вернемся да сітуацыі з вызваленнем палітвязняў. Шмат меркаванняў, што выклікана, чым выклікана гэтае дзеянне рэжыма, што за гэтым стаіць, якія сігналы каму падаюцца. Мяне цікавіць больш іншае. Гэтыя сігналы, каму б яны не ішлі, іх пачулі, іх пабачылі, чакаць нейкай зваротнай сувязі?
Ну калі мы сыходзім з таго, што сігналы гэтыя ідуць у накірунку Еўропы і злучаных штатаў, просто куды яшчэ калі не ў гэтым накірунку, вось, то рэакцыя досыць стрыманая. Вызваленне вітаюць, ну і канешне гэта слушна, што вітаюць, ну і адначасова падкрэсліваецца, што тысячи людзей, ну больш за 1000 людзей застаюцца па-ранейшаму ў Беларусі за кратамі. Афіцыйная пазіцыя еўразвязання яна ж не змянілася, павінны быць вызвалены ўсе. То бок Лукашенко дэманструе, як мне падаецца, сваю гатоўнасць да дыялогу. Вось глядзіце, я ў стане выпускаць, я гатовы выпускаць. Заўважце, пачніце са мной размаўляць, зрабіце мне добрыя прапановы, тады можа выйсці куды больш людзей. Пакуль афіцыйная рэакцыя ў Еўропы выглядае так: мы вітаем тое, што Лукашенко робіць, працягвайце, можа калісьці штосьці і паразмаўляем. Пакуль прынамсі афіцыйна, я не ведаю, што адбываецца за кулісамі. Магчыма, што наконт кожнай хвалі ідуць нейкія перамовы паміж лукашэнкаўскай адміністрацыяй і заходнімі прадстаўнікамі. Магчыма і не. У публічнай прасторы ніякай гатоўнасці да дыялогу з Лукашэнкам я не назіраю. І тут яшчэ трэба адзначыць адну рэч. Вызваляе то, што ён вызваляе, гэта, канешне, добра. Просто зараз Беларусь не знаходзіцца ў фокусе, еўрапейскім фокусе. Таму гэтыя падзеі заўважаюць, но сур'ёзнага рэзананса няма. Просто калі ў прэсе вот канкрэтна параўнаць, што пісалі ў апошнія месяцы ў заходняй прэсе на гэты конт, тое, што я адсочваў. Тыя хвалі вызваленняў, так, яны азначаюць, но сур'ёзнай вялікай інфармацыі на гэты конт няма, паколькі тыя людзі, якія выходзяць на волю, гэта пераважна не медыйныя асобы, не тыя людзі, якіх на захадзе ведаюць, за лёсам якіх на захадзе сочаць асабліва ўважліва. З другога боку, лёс Марыі Калеснікавай, стан Марыі Калеснікавай, і он стаў на апошнім тыдні, прыватнасці ў нямецкай прэсе, сур'ёзнай прэсай, сур'ёзнай тэмай. Пра гэта было шмат публікацый, былі інтэрв'ю з сястрой Калеснікавай Тацянай Хоміч. То бок тэма Калеснікавай, яна прысутнічала ў публічным дыскурсе куды больш, чым вызвалення 37 чалавек і іншыя хвалі вызвалення. Вось так это выглядае. Ну і яшчэ одну тэму на заканчэнне не можам абысці увагай. Гэта сітуацыя, як это там, паўстанне пейджераў, назовём гэта так. Як ацэньваецца, як рэагуе у Еўропа на гэтую сітуацыю? Вы ўсё ж таки у Нямецчыне, вы адсочваеце больш там еўрапейскую заходнюю прэсу, хаця і ўсё астатнюю, але мяне цікавіць ўсё ж таки рэакцыя захаду на гэтую аперацыю, якую, ну, відаць, ўсё ж таки праводзіў Ізраіль. Ну, выглядае так, што гэта праводзіў Ізраіль. Тут жа гісторыя ізраільскіх аперацый, яна ж ідзе па вядомаму прынцыпу. У свой час, калі прэм'ер-міністра Ізраіля Голду Меір спыталі наконт ізраільскай атамнай зброі, а Ізраіль жа валодае атамнай зброі, але не прызнае гэты факт. Яна сказала, што у нас няма ядзернай зброі, але калі будзе патрэбна, мы яе прыменім. Вось тое ж самае назіраецца ў гэтай гісторыі. Мы да гэтага не маем адносінаў, але вы ўсё разумееце. Той, у каго галава на плячах ёсць, той разумее. Канешне, гэта сенсацыйная гісторыя, такіх аперацый пакуль не было. Гэта новыя метады вядзення вайны, і гэта вельмі моцны удар і па асабовым складзе Хізбаллы, і псіхалагічна. Мы ж бачым, у якім псіхалагічным стане яна зараз знаходзіцца. То бок падрыхтаваная аперацыя ўжо 3 ступені мы бачылі. Спачатку былі гэтыя пейджеры, потым іншыя прылады, а яшчэ учора былі і такія сур'ёзныя ракетныя удары па поўдні Лівана. То бок гэта 3 моцныя удары, якія Хізбалла прапусціла, і пра гэта таксама падкрэсліваюць. І адначасова, канешне, в Злучаных Штатах і Еўропе шмат пішуць пра магчымасць новай вайны. І гэтую вайну еўрапейцы і амерыканцы відавочна не жадаюць, каб там прыйшла справа да
да сур'ёзнай войны. Ну вот зараз мы паглядзім, што гэта насамрэч было, ці гэта была тая аперацыя, праведзеная Ізраілем, каб прадухіліць гэтую вайну, каб нанесці Хезбале і Ірану такі моцны удар, каб яны яшчэ раз задумаліся, ці трэба нешта рабіць супраць Ізраіля, альбо гэтая аперацыя хутчэй стане нават каталізатарам для новой войны. І тут, канешне, пытанне, ці ў стане Хезбала пасля вось гэтых трох удараў, моцных удараў, якія яна атрымала, ці ў стане яна весці войну супраць Ізраіля. То бок можа пайсці ў адзін накірунак, можа пайсці ў іншы накірунак. Дарэчы, на завяршэнне ўсё ж таки вы там на пачатку узгадывалі словы Лукашэнкі, ну с таким, ведаеце, ну как бы усмешкай про НАТО. А яны ж там сапраўды, вот і ладно, Лукашенко, ён там пастаянна ў яго грахочуць танкі НАТО паўсюль, дзе толькі можна, але ж і генералы там военные там кажуць про падрыхтоўку спецаперацыі. Можа сапраўды нешта там рыхтуецца? Ну і зноў жа, я не бачу нейкага інтарэса з боку НАТО. То бок планы, тэарэтычныя планы, канешне, яны могуць існаваць на розныя сітуацыі, на рознае развіццё падзеяў. На дадзены момант НАТО зацікаўлена ў тым, тут ёсць два моманты. Зацікаўлена ў тым, каб беларуская армія ў вайне не ўдзельнічала і каб канфлікт не распаўсюджваўся на тэрыторыю, каб вайна не распаўсюджвалася на тэрыторыю Беларусі. Бо калі вайна будзе яшчэ ісці і на тэрыторыі Беларусі з удзелам беларускай арміі, то гэта дадатковыя пагрозы для краінаў НАТО. Вайна стане такім чынам яшчэ бліжэй да НАТО. Вось гэтага НАТО зусім не жадае. Што тычыцца там нейкай змены рэжыму ў Беларусі, гэта не з'яўляецца на данный момант увогуле нейкім прыярытэтам. Як мне падаецца, гэта нават такая больш рызыкоўна. Калі нават распораз пачуеш розных аналітыкаў заходніх, яны нават бачаць у гэтым дадатковую рызыку. Менавіта вось ёсць Лукашенко, які так ці інакш маскоўскім інтарэсам яшчэ супраціўляецца і не жадае актыўна ўцягвацца ў вайну. Знікне Лукашенко, будзе іншая марыянетка, такая больш падатлівая марыянетка, якая выканае усе любыя загады Масквы. Ну, я думаю, што Лукашенко выканае, але ўсё ж таки будзе трошки супраціўляцца. А магчымыя варыянты, калі ўвогуле ніякага супраціўлення не будзе, скажа Москва: все, будем біць з вашай тэрыторыі. Ну, будем біць з вашай тэрыторыі. Я думаю, дарэчы, яшчэ раз падкрэслю, я думаю, што ў сённяшніх умовах, калі Путін прыйдзе і скажа: вось, Лукашенко, ты павінен даслаць беларускую армію у Россию, каб мы там разам змагаліся ў Курскай вобласці. Калі нешта такое будзе, я думаю, што Лукашенко будзе супраціўляцца. Будзе супраціўляцца вельмі актыўна. Што яго атрымаецца, іншае пытанне. Калі Москва дацісне, то ён усё зробіць. А вось калі уявіць себе іншую фігуру, у якой таких амбіцыяў, як Лукашенко, няма, дык магчыма там скажу: ну все, Москва сказала, будем рабіць. Так што з боку НАТО няма там аніякай цікавасці для дадатковай дэстабілізацыі сітуацыі ў Беларусі. Тое, што Лукашенко выкарыстоўвае, гэта ўсё міфы з мэтай падкрэсліць напружанасць, мабілізаваць уласны электарат і паралізаваць усіх тых, хто супраціўляецца рэжыму. Дзякуй вялікі. На жаль, трэба завяршаць нашу размову. Дарэчы, я нарэшце разглядзеў над галавой гаспадара Александра кніжку вельмі цікавую. Вось так вось яна стаіць карышком у яго. Гэта беларуская нацыянальная ідэя на маршы. Стаіць яна не просто так, а таму што там ёсць і нацыянальная ідэя ад гаспадара Александра. Вось яна, адмыслова зайшоў праверыць. Так что, калі ласка, кому цікава нацыянальная ідэя ад Александра Фридмана, можете звяртацца і набываць кнігу, каб потым аўтограф ад гаспадара Фридмана там атрымаць у ёй. Ну что ж, дзякуй вялікі, гаспадар Александр. Я нагадаю ўсім, подписывайтеся на телеграм-канал Александра Фридмана, каб сачыць за яго аналізам, прагнозамі і тымі цікавосткамі, якія там у сябе размяшчае. Ну і не забывайся подписываться на YouTube канал Еврорадио. Жыве Беларусь! Жыве!